Доброе утро, друзья! Мы, как обещали, вернулись. Новый день на телеканале «Беларусь-1» и спутниковом телеканале «Беларусь-24». С вами продолжаем встречать мы, Марьяна Маренкова и Анна Кэллори. Щедрый вечер, добрый вечер. Ты думаешь, Рано? как будто я песню какую-то пою? Щедрый вечер, добрый вечер. Нет, сегодня именно такой будет, потому что 13 января отмечают Щедрец, народный праздник, вечер накануне Старого Нового года. И о его традициях и обычаях поговорим с магистром искусствоведения, художественным руководителем заслуженного коллектива Республики Беларусь, народного ансамбля белорусской песни «Терница» имени Иосифа Нестеровича Павлом Юхновичем. Павел, доброе утро. Доброй раницы, мои хорошие. Добрый ранец, мы снова рады видеть вас. И давайте разбираться. Щедрец, щедрый вечер, Мелания, Василий вечер. Почему так по-разному называют сегодняшний, собственно, вечер? И что принято делать сегодня? Так сталося, что наша традиционная культура перекликается, змешалась христианская культура и народная культура. Тому по христианской традиции Василию вечер, это, конечно, больше русская традиция. Василию вечер у гонор святого Василя, Мелания у гонор Мелании Римской, есть такая святая. Вот Как не называть, это же все равно уникальный праздник. Унікальне свято, унікальне свято. Чому ён называецца шчодры вечар? Таму што ўжо скончыўся пост, ужо ўсё папасціліся, падумалі пра Бога, і ўжо трэба святкаваць, нараджацца у строі прыгожыя, хадзіць па хатах, віншаваць людзей, накрываць багаты шчодры стол, каб там абавязкова была свінінка, поливка, все наши белорусские народные стравы. Подождите, не будем так заканчивать свининкой, поливка. Давайте перечислим конкретно, что белорусы должны сегодня приготовить, какие блюда для своего праздника. Перш-наперш трэба приготовить нашу ритуальную святочную кашу, якая называется куця. Куця – это перш-наперш. А из чего она конкретно должна быть? Пожалуйста, рецептик, пожалуйста, записываем. Из перловки, из... Куця может быть наша традиционная ячневая, гречневая и перловая. Это наши традиционные. Конечно, рис уже з'явился позднее, это поздняя традиция. Мы готовим не только на щодрицу нашу эту кашу, як она? Куця. Куця – гэта вельмі важная такая рэч. Яна рыхтуецца на нараджэнне дзіцяці, на вяселле абавязкова і на пахаванне. І, канешне ж, падчас зімовых калядных святкаванняў на самі каляды гатуецца постная куця, это першае. На шчодрыцу, на шчодры вечар, шчодрая куця. Там уже там изюм, свининка, маселка, ўсё як там можна намешаць, каб толькі слінка текла. І ўжо на вадохрышча праз тыдзень будзе вадзяная куця. А какие еще блюда? А то мы только на куце как-то зациклились. Абавязкова на калядкі спеваюць калядкі блізка, каўбаскі нізка. Каўбаска сушеная павінна быць, вароная, смажаная, А почему это она низко? Но яны калі ссыхаюць, маецца на увазе, што яны апускаюцца. Так, это ў песні. Што яна каўбаскі нізка, калядкі блізка. Трэба здымаць ужо іх, кушаць. Абавязкова павінны быць са свініны стравы, рулеты. Таму што перад калядамі нашы продкі абавязкова калолі кабанчыка, але яго яшчэ есці нельга было, а мяска павінна 3 дзянёчкі палежаць, бо яго адразу есці нельга, калі ты заколеш кабанчыка. Давайте поговорим про обряд, если это можно назвать обрядом щедрования. Что это такое и вообще, что нужно было делать? Кожны на працягу ўсяго года ідзе такі віншавальны абыход, святочны абыход двароў з віншаваннямі. Ён пачынаецца на каляды, і ён ідзе круглы год. Што ж гэта такое, святочны абыход двароў з віншаваннямі? Гэта ўсё накіравана на гаспадарку і на дабрабыт. Нашыя продкі верылі, што гэта ўсё трэба хадзіць па дварах, танчыць, спяваць, казаць людям, каб у вас быў добры ўраджай, раіць добрага ўраджаю. Вось гэта працягваецца, пачынаецца з каляд. Там касцюміраванае сваё прадстаўленне. На шчадроўку, яно, канешне, лакальна на шчодры вечар, яно адрозніваецца, але мы пра гэта зараз з вами таксама пагаворым. Пра персонажей таксама можам пагаварыць, што хто што абазначае. А давайте. Расскажите, да, и какие песни поют, тоже интересно. На шчодры вечар спяваюць, у некаторых рэгіёнах гэта робяць дзеткі. Толькі дзеткі ходзяць. Вось так склалася ў некаторых рэгіёнах. У некаторых рэгіёнах менавіта толькі жанчына абіраецца самая прыгожая, як памятаеце, на хутары бліз Дзіканькі. Абіраецца самая прыгожая, у яе шыкоўны такі вінок і разнакаляровыя ленты. І водзяць па зялёным садзе паванька хадзіла, пер'ячка губіла, яна ходзіць па двары, там нешта танчыць, маўчыць.
А ўсе астатнія спяваюць песні, да. Вот оно, А для чего, отношения. а для чего, кстати, разноколеровая лента? Ну, разноцветная? гэта свята, гэта прызнак свята, гэта паспрабуй знайсці у... Гэта ж наша беларуская традыцыя, она ў асноўным вясковая, і паспрабуй знайсці разнакаляровыя ленты і зрабіць іх. Классные, совершенно А я верно. думаю, Их же каждая не лента было, это что-то была обозначает. ценность. Натуральна выкрашивали, шукали гэта, каб зрабіць натуральныя красителі, гэта ж ведаеце, гэта было складана. И вернемся к персонажам все-таки. Вот дети, женщины, мы Вось, определились. дарэчы, вось я скажу про локальную такую адрозненне у Давыдгарадку, на Столеншчыне, Давыдгарадок. Шчодры вечар наогул называецца конікі. Там ёсць такая локальная традыцыя, дзе мужчына-персонаж перапранаецца ў коня, ці проста вось у Давыдгарадку нават вуліцы перакрываюць, ідзе шоу з барабанамі, яны водзяць кані. Там конь гэта у нас сімвал мужнасці, сілы і працавітасці. Вы ж ведаеце, палескі народ ён у нас працавіты, это людзі, якія займаюцца на зямлі сваёй беларускі народ в том числе. Канешне, але як сказаў адзін з класікаў, палешукі гэта годнасць нацыі. Хтосьці з нашых класікаў сказаў беларускі. Смотрите, чтобы остальные не обидели. Не ўсё будзе беларусы. Мы ж мірныя людзі ў гэтым сэнсе. Чаму каза? Каза сімвал чаго? Каза сімвал... Она же с колят пришла, видимо, еще Канешне, сюда. канешне. Дзесьці яна водзіцца, дзесьці не водзіцца, але ўсё ж такі каза гэта сімвал пладароддзя і сімвал дабрабыту. Таму што, глядзіце, каб за кароўкай даглядаць, гэта ж толькі сена нагатуй. А каза жывёліна непрыхатлівая. Яна можа і зямлі нешта пагрызць, і малако ў ёй вельмі цалебнае, і ветачкі можа ўсякія грызць. Таму ёй вось кароўкі апределённа толькі сена і сено, да. Смотрите, еще в этот день принято гадать. Давайте, немножко у нас есть времени. Абавязкова. Ёсць такая рэч, як варажба, таму што ідзе, скончыўся пост да піліпаўскага паста ўвосень, і пасля піліпаўскага паста, пасля хрышчэння, ідзе вясельны такі, калі ладзяць вяселлі. Свадьбы, да? І дзяўчыны заўжды чакаюць, каб да іх прыходзілі ў сваты. І вось гэта літаральна да масленицы. І ладзяцца вяселле, таму што ўвесь астатні год беларускі народ працуе па традыцыйным календары. Там ужо няма часу, да. І вось на шчодры вечар рассцілаецца велізарны абрус, пад гэты абрус, на якім стаяць нашы ўсе стравы. Пад яго укладаецца, рассцілаецца сноп саломы, укладаецца салома, выцягваеш саломку, гаспадар выцягваў салому абавязкова. Чым длінней, тым будзе больш ураджаю, дабрабыту больш. Дзяўчыны выходзілі на двор, ну гэта ёсць такая адна з самых такіх трывіальных. Да, кідаць валёнак праз забор, куды валёнак павернуты, адтуль прыйдзе да цябе жаніх. Яшчэ увечары выходзяць у дзве лыжачкі, наліваюць вадзі і кладуць на парожак. І вось дзве дзяўчыны. І вось у каго вадзічка замёрзла роўненька, да той абавязкова прыйдзе жаніх і будзе роўнае жыццё без усякіх праблемак. Даже тут конкуренция, да, даже в гадании. А мы по книжке погадаем. У нас книжки нет, можно по сценарию. Но это потом. Вы еще руководите народным ансамблем белорусской песни «Терница» имени Иосифа Нестеровича. В прошлом году ему исполнилось 40 лет. Да. Немножко расскажите об этом. Мы выступление увидим в конце нашей передачи. Расскажите, как прошел юбилейный год. 16 мая 24 года зладзілі святочны юбілейны канцэрт. Якраз гэта было пацверджанне звання заслужаны. Канцэрт атрымаўся вельмі ўдала. Канцэрт называўся «Па старонках мінулага». Яшчэ мінулы кіраўнік гэтага калектыва Галіна Дмітровна Нестерович, вялікая ёй пашана, які гэты калектыў яны разам з Іосифам Нестеровичам стваралі. Вось, мы зладзілі велізарную праграму. Народ балдзеў. Это было вельмі весело. Что скрывать? Говорим прямо. Было вельмі весело. Прычым, тыя наши старыя народныя песні у новай аранжыроўцы, гэта ж так зараз нам патрэбна. Таму што не кожную ты народную песню паслушаеш у старым варыянце, а калі мы яе апранаем у новое аздабление. А что вы имеете в виду под новым аранжировка? Музычная аранжировка. Добавление новых инструментов, которые не существуют. Электронная аранжировка. Некие там... рэп. Не, ну, до рэпа мы покуль еще не дошли. Но есть свое пространство для размышления. А расскажите самые любимые вот народные песни белорусов. На что прям вот просто люди подпевают, встают, аплодируют в зале? Ой, белорусская песня... Для меня гэтае пытанне мне задаюць постоянно. Какие любимые
любимыя песні у беларускага народа. Ведаеце, у кожнага свая ёсць песня любімая. Хтосьці любіць калядныя, хтосьці любіць купальскія песні. Канешне, як ні круці, але адна з самых любімых песень гэта наша купалінка. Яна у людзей на слуху, яе вельмі любяць. Але ёсць спрэчка, і я готовы яе пацвердзіць. Купалінка не народная песня. Не народная? Купалінка – гэта аўтарская песня. Трэба пашукаць у... Я зараз гэта не скажу, але... Это какая-то сенсация сейчас. Не, фольклорысты, народнікі пра гэта ведаюць, што купалінка не народная песня, таму што у яе лад незвычайны, не народны, а пад аўтарскую песню. Там по 3 год. Но она такая нами любимая, что она действительно стала уже всенародной. Конечно. Но мы же сейчас все равно отмечаем щедрый вечер. Щедрика. Скажите, есть ли композиция какая-то сегодняшнего дня? Детки на щедрый вечер спевали. Щедрый вечер, добрый вечер усім людям, на увесь вечер, раці дома, пан гаспадар, а я бачу, что... Ну, такая, як речевка. Есть композиция и для этого праздника. Вы знаете, у нас совсем немного остается времени. Мне бы хотелось подытожить для наших телезрителей, как все-таки правильно по пунктам провести сегодняшний вечер, чтобы год удался. И что людям желать, которым мы пришли щедровать? Абавязкова жадайце дабрабыту, моцнага здароўя, каб толькі ладзілася ўсё ў сям'і. Смачна сёння паешце, гэта абавязкова. Поесть сегодня Кто там на смачно. диете? Со всей семьей, да? Может быть, как-то... Сустрэцца с семьей, Может, конечно. как-то нужно дом по-особому украсить? Ну, конечно, на Стары Новый год уже прынята, але до Вадохрышча трэба уже ёлочку прибирать с хаты. Вот До так речі, вот. мається на Сегодня увазі. убираем ёлку. Тому що ёлочка назапашує у себе дрэнных духов, вось гэта лічыцца, і яе трэба до Вадохрышча прибрать і спаліць. Конечно, сёння яна у нас штучная, не сапраўдная, але ўсё ж таки. Спасибо. Спасибо вам большое, это было очень интересно. Друзья, Ой, мы нема вам за что. с Марьяной Васильевной желаем добробыту, здоровья, всего самого хорошего и продолжать смотреть нашу программу, потому что мы еще пока никуда не уходим, мы продолжаем. Просто напомним вам, что совсем скоро ансамбль «Терница» выступит на нашей концертной площадке.